Ну, калі шчыра, я таксама, як шмат хто з нашых, тых, хто даўно ў тэме, з кім скепсісам ставіўся да таго, што адбываецца. Нават не ставіў ні за каго подпіс, бачыў гэтых наіўных людзей, якія быццам бы прачнуліся ўпершыню за 26 гадоў. Канешне, гэты скепсіс дзесьці 16 жніўня сышоў крыхашку больш, чым цалкам. Мне цяжка адказаць, чаму именно зараз людзі абудзіліся. Канешне, мне здаецца, быццам быў парушаная такая дамова негалосная. То бок, ўлада не кранае асабліва людзей, а людзі не лезуць у справы апазіцыі. Але вось гэты неверагодны цынізм, гэтая адарванасць цалкам ад соцыума, цалкам ад звычайных людзей пачала абуджаць. Проста ўзнікла гэтае паразуменне, што чалавек так не можа ставіцца да іншага чалавека. Гэта не людзі. Пачалося з ковіду гэтае цынічнае выказванні першага твару дзяржавы, першай асобай. І пасля гэта пакацілася па накатанай, і людзі зразумелі, што ўсё, шляху назад няма. Ужо надыходзіць 21 стагоддзе, і час крочыць менавіта туды, не заставацца у гэтай багне, у гэтым Савецкім Саюзе. Калі побачыў нашых прекрасных дзяўчын, якія выходзілі, так мужна выходзілі, без ніякага страху, гэта, канешне, моцна змяніла маё стаўленне менавіта вось гэтым разам. Стала зразумела, што трэба штосьці для падтрымкі маральнага духу зрабіць. Я вельмі люблю сам дзіцячыя песні, асабліва такія песні негатыўных персанажаў мяне пасуюць, а гэтыя негатыўныя рысы, яны заўжды аднолькавыя. Таму мне здавалася, што гэта будзе і актуальна, і весела, і да таго ж вельмі шмат дзетак прыходзяць на гэтыя дваровыя канцэрты. Трэба было рабіць тое, што бліжэй да людзей, тое, што яны ведаюць, тое, на што больш адгукаюцца іх сэрца, іх душы. Але я магу сказаць, што мы пачалі таксама і свае песні выконваць, таксама ў мяне ёсць нейкія дзіцячыя шансоны, таксама людзі вельмі добра да гэтага ставіліся. Ну, а «Тры чарапакі» гэта ж наогул неафіцыйны гімн Беларусі, таму гімн заспяваць ніколі не сорамна. Людзі былі проста ўдзячныя. Маё любімае гэта былі, канешне, падарункі. Гэта былі сцягі раёнаў, гэта былі розныя там торцікі з БЧБ, з пагоняй. Гэта заўжды была чырвона-белая пасціла. Людзі, канешне, крэатывілі як маглі. Гэта былі там кубачкі, календарыкі. Гэта я ўсё захаваў, гэта ўсё мяне ляжыць, гэта ўсё, калі шчыра, мяне так моцна грэе. Канешне, мы ўжо ўсе сядзельцы, усе былі падрыхтаваныя да хамства, да катаванняў. І, канешне, мяне моцна ўразіла ўзаемадапамога ў турмах. Вы ж самі ведаеце, яны перапоўненыя гэтыя камеры ў жудасных умовах. І ўсё адно людзі намагаюцца, кажуць, там, ты вялікі, прыляг паляжы тут. Давай, можа, ты зараз там з'еш маю ежу. У мяне вельмі ўразіў мой сукамернік, які некалькі дзён спаў на металічнай лаве, якая стаіць на металічнай лаве, і ён сказаў, не, мне больш не трэба. А калі праз нейкі дзён мы спрабавалі гэтай халоднай вадой памыцца, ён зняў саколку, а яго ўся спіна была ў рубцах, кровапацёках і сіняках. Больш за ўсё, седзячы, усе моцна хвалююцца, што там адбываецца на волі і як там хвалююцца аб нас. Гэта ўсё, тое, што зараз адбываецца, гэта скончыцца. А тое сяброўства, тыя пакуты, праз якія мы прайшлі разам, гэта такія сяброўства на ўсё жыццё. Проста трэба памятаць, як было ў фільме Вуді Аллена «Любовь или смерть». Калі мы стомімся раней, то яны пераможуць. Калі яны стомяцца раней, то мы пераможам. А вось менавіта дзеля гэтага мы выходзім, музыкі, мы, калі ўжо надвор'е не дазваляе выходзіць, мы будзем запісваць. Гэта тычыцца не толькі музыкі, тычыцца артыстаў, паэтаў, тэатралаў. Вы ведаеце, як шмат робяць купалаўскі тэатр і нашы купалаўцы сапраўдныя. І трэба не забываць, што, як любіў казаць падчас дваровых канцэртаў, што ніводная ноч вечна цягнуцца не можа, а самыя цёмныя часіны яны перад світанкам.